Лукашенко атрымаў новыя прапановы ад ЗША і перадаў свой адказ беларускім прадстаўніком УАН Рыбаковым. Калі можа адбыцца візіт Джона Коўла ў Беларусь і чаканае вызваленне палітвязняў? Сілавікі рапартавалі пра раскрыццё буйной карупцыі ў сістэме дзяржзакупак. Раскажам, як пасля выкрыцця карупцыі ўлады ствараюць яшчэ больш карумпаваныя схемы з большымі стратамі для дзяржавы. Дзяржава працягвае забіраць у набліжанага да Лукашэнкі бізнэсоўца Шакуціна і ягоных партнераў акцыі Амкадору. Хто насамрэч вінаваты ў банкротстве? Працоўныя мігранты з Узбекістану лічаць, што ім лепей ехаць працаваць у Расію ці Казахстан, чым у Беларусь. І натхняльная гісторыя пра тое, як 82-гадовы беларус пераплыў Басфор. Добры дзень. Гэта Пік Свабоды, з вамі Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 28 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. Сталы прадстаўнік Беларусі пры ААН Валянцін Рыбакоў сёння сустрэўся з Александрам Лукашэнкам і перадаў яму прапановы ад Злучаных Штатаў. Што гэта за прапановы, прэсавая служба Лукашэнкі не паведаміла. Рыбакоў з'яўляецца ключавым перамоўнікам са Злучанымі Штатамі ад беларускага боку ў справе вызвалення палітвязняў. Рыбакоў пасля вяртання ў Нью-Йорк плануе сустрэцца з пасланнікам ЗША ў справах Беларусі Джонам Коўлам і перадаць яму адказ Лукашэнкі на прапановы. Рыбакоў не выключыў магчымасці новага візіту Коўла ў Менск, але ізноў жа не назваў магчымых датаў. В тесном контакте работаешь с Джоном Коулом, передай ему самое доброе пожелание и его прелестной супруге. Я часто думаю, как он с ней живет, она так жесткая у него женщина. Ну и он, конечно, наверное, не подарок. Не так у него все бывает дома, как на переговорах и разговорах со мной. Но, тем не менее, я доверяю этому человеку, передаю ему самое доброе пожелание. Я все документы дословно до запятой, которые ты передаешь, читаю. У меня сложились определенные впечатления и мнения в отношении Соединенных Штатов Америки, их пожеланий. Я умею читать между строк. Ці чакаюцца новыя вызваленні палітвязняў, якія ў красавіку анансаваў спецпасладнік ЗША. Тое, што Лукашенко абраў такі досыць добразычлівы тон і канструктыўны, паказвае, што сапраўды перамоўны працэс паміж Мінскам і Вашынгтонам працягваецца, што сапраўды вядзецца да нейкіх новых вызваленняў. Будзем на гэта спадзявацца, канешне. Тыдзень таму я таксама быў у Вашынгтоне і праводзіў сустрэчу менавіта па гэтай праблематыцы. Мне таксама склалася такое адчуванне, што прагрэс ёсць, але ніхто зараз не можа ўзяць на сябе такія абавязацельствы, заявіць пра нейкі графік таго, як будуць выглядаць наступныя крокі і калі будзе наступнае вызваленне. Міністэрства ўнутраных справаў паведаміла пра затрыманне 44 службоўцаў па справе аб карупцыі ў розных галінах эканомікі. Паводле сілавікоў, яны гадамі атрымлівалі хабар ад удзельнікаў тэндэраў за выбар патрэбных пастаўшчыкоў, прыёмку тавараў і своечасовую аплату кантрактаў. Распачалі 45 крымінальных справаў. Як сама сістэма дзяржаўных закупак спараджае карупцыю, ці можна давяраць версіі МУС? Кіраўнік беларускага расследніцкага цэнтру Станіслаў Івашкевіч сведчыць, што часам гучныя антыкарупцыйныя справы маюць сваім вынікам тое, што на замену менш карумпаванай схемы прыходзіць значна больш карумпаваная схема з большымі стратамі для дзяржавы. Адзін з такіх прыкладаў гэта, напрыклад, было некалькі гадоў таму скандальнае зняцце дырэктара Белшыны, які знайшоў сабе дылера ў Расіі, з якім Белшына прадавала шыны танней, чым нібыта быў на той час рынкавы кошт. Ну, вынікам этого стало тое, што збыт Белшыны ў Расіі манаполізаваў гандлёвы дом «Белаз», якім кіруе сярэдні сын Александра Лукашэнкі Дмітрый, і які, як рабіла расследаванне БРЦ, выводзяць грошы адтуль праз расійскія пракладкі. Вынікам гэтай схемы стала, што гэты гандлёвы дом «Белаз» пачаў закупаць шыну ў Белшыны яшчэ танней, чым нібыта той карумпаваны расійскі пасярэднік, якому яны аддавалі знатна тана. Яшчэ адзін прыклад – гэта эндапратэзы. Александр Лукашенко скардзіўся на тое, што знатна дорага каштуюць тыя пратэзы, зрабілі цэнтралізаваныя закупы дзяржавы. Все тыя закупы сканцэнтраваліся ў руках адной амерыканскай фірмы, якая звязана з беларускімі сілавікамі, якая пачала прадаваць дзяржаве тыя эндапратэзы яшчэ даражэй, чым было да гэтых антыкарупцыйных спраў. Дзяржава забірае яшчэ частку акцый у холдынгу «Амкадор», у яго шматгадовага ўладальніка Александра Шакуціна. Урад Беларусі пастанавіў да 1 лістапада бязвыплатна перадаць дзяржаве яшчэ 683 акцыі «Амкадор», якія належалі Шакуціну, ягоным кампаніям і партнерам.
Амкадор, які раней кантраляваў набліжаны да Лукашэнкі Шакудзін, фактычна перайшоў пад дзяржаўнае кіраванне ў 2025 годзе праз вялікія даўгі і няздольнасць абслугоўваць крэдыты. Государство продолжает увеличивать свою долю в уставном капитале Амкадора, забирая акции у прежних владельцев. Но на самом деле сложно говорить, что в данном случае речь идет о национализации. Фактически это национализация убытков, да, как уже бывало несколько раз в истории. Самый известный случай – это с БНБК. Да. То есть это не попытка отнять хорошо работающий бизнес у собственника, это попытка развести руками и сказать, что не получилось у собственника, и поэтому обязательства компании слишком велики, и государство национализирует эти убытки на себя. Сказать, что это эффективная практика, которая что-то может улучшить, вряд ли. Сказать, что это провал прежних владельцев, тоже маловероятно, потому что государство, собственно, и вело себя в этих компаниях как квазисобственник, фактически диктуя, что импортозамещать, что выпускать, как продавать, а потом пытаясь повесить эти проблемы, эти убытки на собственников. Пасля 2020 году Шакудзін трапіў пад санкцыі еўразвязу як бізнесовец, набліжаны да Александра Лукашэнкі. Абмежаванні закрылі холдынгу доступ да заходніх дэталяў, ускладнілі экспарт і пазбавілі манеўраў. У выніку вытворчасць пачала рэзка змяншаць абароты. Менскі гарадскі суд вынес выракі 54 абвінавачаным у справе ашуканскіх колл-центраў, якія дзейнічалі ў Беларусі, России и Кыргызстане. Генеральная прокуратура поддержала в суде государственное обвинение по уникальному по своему масштабу уголовному делу в отношении 15 руководителей и 39 участников международной преступной организации, офисы которой располагались в Москве, Бишкеке и Минске. Колл-центры працавалі з 2017 па 2024 гады. Іх ахвярамі сталі грамадзяне краінаў СНД і еўразвязу. Паводле следства, зламыснікі стваралі фальшывыя сайты інвестыцыйных кампаній і прапаноўвалі людзям атрымаць прыбытак ад укладання грошай у неіснуючыя фінансавыя праекты. Пасля гэтага людзей пераконвалі пераводзіць грошы на рахункі падкантрольнай арганізацыі. Ашуканцы стварылі больш за 800 фальшывых сайтаў і імітавалі працу брокерскіх пляцовак. Абвінавачаныя атрымалі ад 3 до 11 гадоў пазбаўлення волі са штрафамі. Ад іх дзейнасці маглі пацярпець тысячы людзей, больш чым са 180 краінаў. Месячны абарот такіх колл-цэнтраў мог складаць ад 600 тысяч до 2 мільёнаў даляраў. Ва Узбекістане людзі страцілі цікавасць да працы ў Беларусі пасля таго, як сталі вядомыя умовы і памеры заробку, сведчыць супрацоўнік узбекскай службы «Радио Свобода» Умид Бабаматов. Массового переезда граждан Узбекистана в Беларусь так и не получилось. После заявления самого Лукашенко большое количество мигрантов, которые уже туда переехали, призадумались и стали записывать соответствующие видео о том, что не соответствуют заработные платы, условия не те. Сарафанное радио моментально стало распространять эти видео и видео с Лукашенко. Заработная плата является основным фактором для тех людей, которые ищут работы. И получается, Беларусь в настоящее время не может конкурировать с такими крупными экономиками с региона, такими как Россия и даже Казахстан. Даже Россия, которая находится в условиях войны, она все-таки предлагает больше возможностей для мигрантов, и потому вряд ли стоит ожидать в ближайшее время такого большого потока мигрантов. На пачатку ліпеня Лукашенко запрасіў у Беларусь узбекскіх работнікаў. Пасля прыезду першыя працоўныя мігранты сталі скардзіцца на нізкія заробкі і неабходнасць самім аплачваць жытло і харчаванне. Пасля прапагандысты пачалі паказваць станоўчыя сюжэты пра ўмовы працы і заробкі мігрантаў. У выніку Лукашенко заявіў, што калі мігрантам патрэбны вялікія грошы, хай яны едуць у Расію. Вінаватым у правале гэтай ініцыятывы зрабілі амбасадара Узбекістану ў Беларусі Рахматуллу Назарова. Яго звольнілі за тое, што нібыта недастаткова працаваў над інвестыцыямі і гандлем. Беларус Віктор Няфёдаў толькі ў 79 гадоў пачаў сур'ёзна займацца спортам, а ў 82 гады ўжо пераплыў Басфор. Ганна Ирбакович раскажа яго натхняльную історыю. Мне хотелось, чтобы деревенский дед белорусский
сделал мировой рекорд по возрасту. Віктор Няфёдаў жыве ў вёсцы пад Менскам. Большую частку жыцця ён займаўся распрацоўкай электронных вылічальных машын. Калі Віктару было 79, ён прыехаў на Менскае мора, дзе праходзіў заплыў і пераадолеў дыстанцыю ў 1 кіламетр. Наступным выпрабаваннем для Віктара стаў забег па лесвіцах нацыянальнай бібліятэкі. Яму трэба было пераадолець 591 прыступку. Па нагрузцы гэта прыкладна як узняцца на 30-й паверх. Менавіта там на Віктара звярнуў увагу вядомы спартовец Дмітрый Мелех. Ён стаў трэнерам Віктара і прапанаваў амаль неверагодную мэту пераплысці Босфор. А мне, думаю, будет 82, и я решил, значит, переплыть этот Босфор. Босфор – гэта праліў у Турэчыне паміж Еўропай і Азіяй. Пераплысці яго няпроста нават добра падрыхтаваным плыўцам, паколькі даводзіцца змагацца з моцнай плынню, хвалямі і пераменлівымі умовамі на адкрытай вадзе. Віктар вагаўся, баяўся не справіцца, але ён трэніраваўся 4 разы на тыдзень і дасягнуў сваёй мэты, нягледзячы на складанасці. Вада ў дзень заплыву была надзвычай халоднай. Віктар пераадолеў Босфор за 1 гадзіну 59 хвілін і 33 секунды, а ў 83 гады ён упершыню паспрабуе сябе ў трыятлёне. Это для здоровья. Короче, я желаю жить. Гэта былі навіны 28 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і варты даверу каментары. З вами была Ганна Соусь. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.